Добрый дзень! Зноў пятніца, і мы працягваем далей нашу акцыю. Штогод 2 красавіка мы адзначаем Дзень яднання народу Беларусі і Расіі. У гэты дзень у 1996 годзе быў падпісаны дагавор аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Для многіх гэта не проста дата ў календары, гэта сімволіка нашай агульнай гісторыі, культуры і духоўных каштоўнасцей. Паміж нашымі народамі няма строгай мяжы. Нас яднае памяць пра дзядоў і продкаў, якія разам абаранялі родную зямлю і веру ў светлую будучыню. У гэты дзень у гарадах праходзяць канцэрты, выставы і спартыўнае спаборніцтва. Любімыя артысты, навукоўцы і рабочыя дынастыі атрымліваюць узнагароды за ўзмацненне братэрства. Але галоўнае адбываецца ў сэрцах простых людзей, пачуццё падтрымкі і адзінства, якое дапамагае нам упэўнена ісці наперад плячо ў плячо. Да наступнай пятніцы!